Сегодня я подписал специальный декрет, который временно упраздняет процедуру выборов президента Республики Беларусь. Это решение вызвано необходимостью сохранить стабильность и суверенитет нашей страны в условиях внешнего давления и внутренних угроз. Согласно декрету я, Александр Григорьевич Лукашенко, назначаю себя президентом на период до полной стабилизации обстановки. Гледзячы на працэсы, які адбываюцца сёння ў нашай краіне, з'яўленню такога звароту, напэўна б, ужо ніхто не здзівіўся. Але пакуль гэта не адбылося, а відэа, якое вы толькі што пабачылі, мы стварылі спецыяльна для нашага фільма. Аднак падпісаць падобны дакумент, мабыць, марыць кожны дыктатар. Ды не кожны адважваецца гэта зрабіць. А таму працягвае гуляць у гульню пад назвай «Выбары». У гэтым фільме мы паспрабавалі адказаць на пытанні, навошта дыктатарам выбары, чаму яны спрабуюць скрасці іх у свайго народа і, галоўнае, як яны гэта робяць. I'm living in that 21st century, doing something mean to it. Do it better than anybody you ever seen. Do it, screams from the haters, got a nice ring to it. I guess every superhero need his theme music. No one man should have all that power. The clock's ticking, I just count the hours. Stop tripping, I'm tripping off the power. Un estado totalitario armonizará en España. Мы ж купили 1000 голосов, пришли пачкой, бросили, и все. Шмат хто думае, што скрадзеныя выбары – гэта выключна фальсіфікацыі вынікаў галасавання ў дзень іх правядзення. Але насамрэч крадзеж адбываецца яшчэ задоўга да іх абвяшчэння. І для гэтага выкарыстоўваюцца самыя розныя спосабы. А бюллетеней 2. Зеленый был за мир и единство, красный за перемены и беспорядок. Бюллетень нужно было выбрать и опустить в урну на виду всех. Каб прадэманстраваць гэта, мы сабралі найбольш пашыраныя прыёмы фальсіфікацыяў выбараў у розных краінах свету. І аказалася, што іх не так і шмат. Адны ўжо сталі класікай, другія маюць свае асаблівасці і аздоблены мясцовым каларытам. Але агулам іх можна звесці ў своеасаблівую метадычку дыктатара пад назвай «Як скрасці выбары». Спачатку ўсё ж давайце разбяромся, навошта дыктатарам выбары. Ці не прасцей было б іх узяць і адмяніць адным указам. Так, як у канцы 1930-х гадоў гэта ўдалося кіраўніку Іспаніі Франсіска Франка, які кіраваў цягам амаль 4 дзесяцігоддзяў без усялякіх выбараў. Un estado totalitario armonizará en España el funcionamiento de todas las capacidades y energías del país, en el que dentro de la unidad nacional el trabajo. Або кіраўніку Дэмакратычнай Рэспублікі Конга Мабуту Сесе Секо, які пасля прыходу да ўлады адмяніў выбары і адзінаасобна кіраваў краінай з 1965 па 1997 год. Гэта ж удалося кіраўніку Туркменістану Сапармурату Ніязову. Падкантрольны яму Народны савет проста ўзяў і абвесціў вялікага правадыра прэзідэнтам навечна. Прычым ажно двойчы – у 1999 і ў 2002 годах. Сапраўды такія прыклады ёсць, але ўсё ж іх няшмат. Найчасцей нават у самых жорсткіх дыктатурах кіраўнікі імкнуцца ствараць ілюзію выбараў. І на гэта ў іх ёсць свае прычыны. Мне кажется, что они проводят выбор, потому что выборы – это настолько устоявшийся способ назначения демократических правителей, что им очень хочется казаться демократами. И именно ради этого они инсценируют выборы очень часто. Ну, я думаю, что другая причина еще и в том, что многие из тех, кого мы называем диктаторами, на самом деле, может быть, в глубине души и уверены в поддержке себя обществом, поэтому пользуются возможностью и хотят продемонстрировать эту поддержку еще и официально. Вот. Мне кажется, что диктаторы не всегда отдают себе отчет в том, что они диктаторы, и пытаются думать о себе как о демократически избранных, тем более, что они тоже не забывают, что только демократически избранные люди имеют возможность входить в контакт с другими демократическими избранными людьми. Поэтому им эта инсценировка нужна, а может быть, иногда и они настолько уверены в своей поддержке, что и не боятся проигрыша. Я не психолог,
Але часам мне здаецца, што яны сапраўды вераць у сваю прапаганду. Думаю, гэта пытанне самалюбства. То бок яны, напэўна, разумеюць, што ўсё гэта фікцыя. Але ўсё роўна працягваюць гэтым займацца. У мяне такое адчуванне, што яны амаль у гэта вераць. Гэта вельмі небяспечна, калі пачынаеш верыць у сваю ўласную прапаганду. Але ў мяне склалася ўражанне, што гэта адна з прычын, чаму яны гэта робяць. І, канешне, можна сказаць, што, магчыма, у некаторых колах яны лічаць, што гэта надае ім легітымнасць. Выбары – гэта рытуал надання легітымнасці і спосаб абгрунтаваць, чаму кіраўнік той ці іншай дзяржавы мае права займаць сваю пасаду. Логіка тут простая. Паколькі крыніцай улады ў канстытуцыях шматлікіх краін, у тым ліку дыктатарскіх, з'яўляецца народ, то і дамаўляцца кіраўніку дзяржавы прыходзіцца менавіта з народам. Вы рабочие люди, вы тоже меня знаете. Вы всегда поддерживали президента. Это я тоже знаю. Пусть не все. Спасибо, пусть не все, я только что сказал. Но запомните, самое страшное в жизни – это предательство. Каб калі яго спытаюць, а хто надзяліў цябе ўладай, ён мог, як на духу, сказаць «народ». Да, а если вы работяги и нормальные люди, то вы должны работать, мужики. Выставляйте свои требования, требуйте, кричите, но только не останавливайте производство. Андрей, будет то, что было в середине 90-х, ты это помнишь? Я помню. Нельзя, состоялись выборы. Не может быть фальсифицировано 80%. На самом деле диктаторы очень редко признаются в том, что они диктаторы. Они могут играть словами, говорить о том, что я последний диктатор или что-то еще, но по большому счету они опираются на то, что их якобы выбрал народ. И выборы в этом случае нужны хотя бы для того, чтобы имитировать выбор народа, чтобы легитимизировать диктатора. Ну и, кроме того, если даже внутри страны все знают, что выборы являются фальшивым ритуалом, который не дает возможности выбрать кого-то другого, то для работы авторитарного режима за пределами страны нужно ее признание. И если раньше королю было очень просто, он родился, и у него есть право по крови, то сейчас, в нашем веке, все утверждают, что их выбрал народ. Поэтому им нужны выборы, и нужно предъявлять всем, что выборы состоялись. Выборы ствараюць уражанне, што сістэма кіравання адпавядае дэмакратычным стандартам. Гэта асабліва важна для міжнароднай супольнасці. Так, дыктатар можа забяспечыць сабе эканамічную падтрымку, нармалізаваць адносіны з іншымі краінамі або нават пазбегнуць санкцый. Поздравим нашего коллегу и друга Александра Григорьевича Лукашенко с убедительной победой на президентских выборах и пожелаю ему крепкого здоровья. Второй момент – это международное признание, которое для диктаторов крайне важно. И на сегодняшний день даже есть всякие там исследования, что диктаторы проводят выборы больше даже для международного признания, для международного какого-то взаимодействия, и что если бы они совсем отказались от выборов, тогда это все бы сказали, слушай, она не проводит выборы, значит, однозначно захватил власть. Да прычын, чаму дыктатары праводзяць выборы, таксама можна аднесці жаданне мобілізаваць сваіх прыхільнікаў, актывізаваць прапаганду, правесці маніторынг лаяльнасці ўсіх структур улады, а таксама стварыць сістэму страху для апанентаў і ўсіх тых, хто галасуе няправільна. Такім чынам, для апраўдання сваіх дзеянняў дыктатарам трэба прадэманстраваць, нібыта на іхным баку усенародная падтрымка. І дасягаецца яна менавіта праз выбары. Лепшага інструменту пакуль ніхто не прыдумаў. Центральная избирательная комиссия Республики Беларусь объявляет, что волей народа президентом Республики Беларусь избран. Калі вы даглядзелі да гэтага месца, то значыць вас сапраўды цікавіць, як рэжым Александра Лукашэнкі крадзе ў беларусаў выбары. Адзін з герояў нашага відэа падчас інтэрв'ю звярнуў увагу, што насамрэч гэтыя працэсы пачаліся амаль 30 гадоў таму. Але менавіта зараз многім беларусам і беларускам стала важна разабрацца, як была выбудаваная сістэма падману і чаму мы дазволілі сябе падмануць.
Менавіта ў гэтым сумленныя людзі дапамагаюць разабрацца кожнаму, каму неабыякавая будучыня нашай краіны. Калі вам сапраўды падабаецца тое, што мы робім, і вы лічыце нашу працу сапраўды важнай, падтрымайце нас. Цяпер на нашым YouTube-канале ёсць магчымасць аформіць месячную спонсарскую падпіску. Калі гэта для вас бяспечна, пераходзьце па спасылцы ў апісанні і зрабіце свой унёсак, каб як мага больш людзей даведалася пра сапраўды сумленную інфармацыю пра тое, што адбываецца ў нашай краіне. Насамрэч, красці ваш выбар аўтакраты пачынаюць яшчэ задоўга да старту электаральнай кампаніі. У першую чаргу яны спрабуюць скрасці ваша меркаванне і падмяніць яго на наратывы, якія бясконцай мантрай льюцца з дзяржаўных СМІ. Ім важна зрабіць так, каб менавіта гэтыя наратывы і сталі вашым меркаваннем. Лукашенко – герой своей страны. Это истина, не требующая доказательств и подтверждений. Прозрачности иностранного влияния и о запрете ЛГБТ-пропаганды. Потому что Нуланды и даже Байден приходят и уходят, а вот планы Вашингтона остаются. Мы должны сохранить страну. Согласны? Абсолютно. Таму вам, як выбарцам, будуць расказваць пра ўнутраных ворагаў, якія толькі і чакаюць моманту, каб разбурыць стабільнасць у краіне. Як, напрыклад, гэта зрабіў філіпінскі дыктатар Фердынанд Маркас, які ў 1972 годзе скарыстаўся рыторыкай пра камуністычных паўстанцаў, абвесціў ваенны стан, адменіў выбары і ўсталяваў аўтарытарнае кіраванне на доўгія гады. The proclamation of martial law is not a military takeover. I, as your duly elected president of the republic, use this power which may be implemented by the military authorities, but still is, to protect the Republic of the Philippines and our democracy. Праўда, былі такія, хто вырашаў пытанні з унутранай апазіцыі больш радыкальна. Прэзідэнт экватарыяльнай Гвінеі Франсіска Масіас Нгема збіраў іх на стадыёне і расстрэльваў пад музыку з кулямёта. А прэзідэнт Цэнтральна-Афрыканскай рэспублікі Жан Бідель Бакаса іх папросту з'ядаў. Але гэта суровыя афрыканскія норавы. У нашых шыротах ворагаў могуць нават не персоніфікаваць, называючы абстрактным займеннікам яны. Мы хотим проводить выборы спокойно, демократично, а Запад, центры определенные, и враги наши, пятая колонна, они хотят использовать это время для того, чтобы дестабилизировать ситуацию в стране. Але ўсё будзе указваць на тое, што пад гэтым яны хаваецца ў прынцыпе любы, хто мае намер кінуць выклік дзейнаму кіраўніку дзяржавы. Как только возбудили, половина или больше там разбежались, а эти спрятались под плинтус. Мы их вытащим всех. Таксама вам абавязкова раскажуць пра кола ворагаў, якое атачыла краіну з усіх бакоў. Гэтыя ворагі не толькі спрабуюць ціснуць праз дыпламатыю, але і вось-вось палезуць праз межы дзяржавы, каб змяніць у ёй уладу. Я их предупредил. Не дай бог какая-то серьезная провокация против Беларуси. Цели у нас определены. Так Фідель Кастра застачваў кубінцаў захопнікамі з США. Асабліва пасля няўдалай аперацыі штатаў у заліве свінняў у 1961 годзе. Башар Асад напярэдадні выбараў 2014 і 2021 гадоў абвінавачваў Захад і арабскія краіны ў спробах праз узброеныя групы і апазіцыю расхістаць сітуацыю ўнутры краіны. How long are the supporters of those terrorists are going to keep supporting them, especially Turkey and Qatar and Saudi Arabia? А венесуэльскі дыктатар Уго Чавес перад выбарамі 2006 года заявіў, што яму будзе супрацьстаяць сам д'ябал. Si el diablo se pone cómico, se lo acomodo por las costillas. Жестачайша змагаюцца з замежным уплывам падчас выбараў і ў нашай краіне. Памятаеце 150 джипаў з буйнакалібернымі кулямётамі, якія ў 2020 годзе мусілі ўварвацца з Літвы ў Беларусь і праехаць да Мінска, каб абстраляць рэзідэнцыю Лукашенко. Готовилось где-то порядка 150 внедорожников с крупнокалиберными пулеметами. Мы их могли видеть по телевидению, когда они гонялись по пустыне за Каддафи. Что они дойдут до города Минска от Литвы, здесь не такое большое расстояние, буквально можно за 3 часа достичь города Минска и из крупнокалиберных пулеметов
взять резиденцию и расстрелять президента. Безумоўна, галоўнай мішенню знешніх ворагаў становіцца ніхто іншы, як дзейны кіраўнік краіны. Так, пра замах на сябе ў 2019 годзе заяўляў прэзідэнт Венесуэлы Нікалас Мадура. Паводле яго, да гэтага быў датычны былы лідар Колумбіі Альвара Урыбе, а напад павінны былі здзейсніваць ягоныя найміты. A la ultraderecha venezolana en alianza contra la ultraderecha colombiana y que el nombre de Juan Manuel Santos está detrás de este atentado. Такі ж ход вырашыў выкарыстаць і беларускі КДБ у выпадку з Лукашенко. Праўда, ўжо пасля выбараў 2020-го, каб даказаць, што ўсе пратэсты інспіраваліся з-за мяжы. В 2020 году Запад предусмотрел для Беларуси несколько сценариев. Когда якобы мирные протесты не сработали, запустили силовой вариант под названием «Тишина». Физическое устранение президента и его семьи. Вывод, які хочуць паднесці спажыўцам такіх трылераў, толькі адзін. Грамадзянам краіны трэба яднацца вакол дзейнага лідара, гаранта стабільнасці. Дзейныя лідары, паводле майго досведу, гэта заўсёды былі мужчыны, будуць выкарыстоўваць сваю пазіцыю, каб паказаць сябе адзіным чалавекам, які гарантуе бяспеку, стабільнасць і дабрабыт сваёй краіны. Яны будуць паўсюль у медыа, асабліва калі гэтыя медыа кантралююцца дзяржавай. Тады яны цалкам запаўняюць іх. Калі ёсць нейкія іншыя каналы, нават на паўнезалежных тэлеканалах можа быць самацэнзура, бо яны будуць баяцца паказваць альтэрнатыўных кандыдатаў. Такім чынам яны дамінуюць у кампаніі. Пасля таго, як вас напужаюць наступствамі змены ўлады, вас паціху пачнуць прывучаць да вынікаў будучага галасавання. Праз усе дзяржаўныя каналы вам будуць ствараць карцінку масавай падтрымкі дзейнага кіраўніка. І каб у вас, калі вы раптам усё ж не падтрымліваеце палітыку аўтакрата, з'явілася адчуванне, што вы папросту белая варона. 4 кандидата проиграют, и те, кто голосовал за них, будут в меньшинстве, какими бы активными они не были в своей агитации. Но они останутся белорусами, которые принимают решения. Вас мало, но вы есть. Это все прекрасно понимают. Чаще всего используется буквально несколько элементов. Один из элементов — просто создается дизайн выборов, в которых все остальные не выглядят альтернативой. То есть... я бы лучше сказал, не выглядят настоящими конкурентами. Мы видим одну фигуру, которая точно имеет большой вес, и много других фигур, которые точно веса не имеют. И нам предлагают выбрать. Выберите, пожалуйста, из 3 яблок и 1 апельсина 1 апельсин. И мы выбираем 1 апельсин. Почему мы выбрали 1 апельсин? Мы хотели выбрать 1 апельсин. А почему мы выбрали именно этот апельсин? Потому что другого апельсина не было. Раз все выбрали апельсин, значит, все сделали такой же выбор, и это значит, что большинство поддерживает именно этот апельсин. А других апельсинов не было. Создается дизайн ситуации, в которой выбор иной выглядит нереальным, и это убеждает значительную часть людей, что большинство поддерживает именно такой выбор. Для тех, кто может сомневаться, мы можем рассказать о результатах социологических опросов. И насколько они проводились свободно, не свободно, это отдельный вопрос. Массовая аудитория редко понимает, какие социологические центры связаны с властью, какие нет. Но если эти данные присутствуют на государственном телевидении, то, скорее всего, эти данные социологических центров связаны с властью. На гэтым этапе вам пакажуць вынікі неверагоднага па сваіх маштабах даследавання. Згодна з ім, узровень даверу да дзейнага кіраўніка будзе вельмі высокім і, о дзіва, вельмі блізкім да вынікаў выбараў, якія пасля агучыць Цэнтральная выбарчая камісія.
Так, у 2024 годзе ў Расіі незадоўга да выбараў прэзідэнта Усерасійскі цэнтр вывучэння грамадскага меркавання, вядомы як ВЦИОМ, і фонд грамадскае меркавання, па-руску ФОМ, агучылі электаральныя разлікі вынікаў выбараў. Паводле іх Пуцін мусіў набраць на выбарах больш за 80%. Вынікі апытанняў прадказальна былі вельмі блізкімі да лічбаў, абвешчаных на выбарах. Ці маглі яны быць іншымі? Вялікае пытанне. Асабліва, калі ўлічваць, што гэтыя даследаванні праводзілі арганізацыі, адна з якіх фактычна належыць дзяржаве, а другая, як правіла, выступае падрадчыкам адміністрацыі прэзідэнта РФ. 50 тысяч рублей. Столько денег нужно россиянам для счастья. Это выяснилось в ходе опроса Фонда общественного мнения. Половина респондентов полагают, что богатство способствует развитию худших качеств человека. 3/4 россиян в возрасте 18 лет и старше поддерживают специальную военную операцию. Рейтинг президента на уровне 80%. Асабліва паказальны выпадак мы назіраем падчас бягучай кампаніі ў Беларусі, калі агенцтва «Экаом», якое чамусьці ўзнікае ў публічным полі менавіта напярэдадні выбараў, апублікавала вынікі апытання, згодна з якім Лукашэнку давяраюць 80,4% жыхароў краіны. Белорусы доверяют президенту и правительству. Такие данные социологического исследования. Доверяют главе государства 80% опрошенных. Такая высокая степень обусловлена конкретными делами, теми событиями, которые происходят внутри страны, отметили в аналитическом центре «Экаом». Гэта тое самае агенцтва, якое вечарам 9 жніўня 2020 года апублікавала звесткі тэлефоннага апытання з лічбамі вельмі блізкімі да вынікаў, агучаным беларускім цэнтрвыбаркамам. Социологи подчеркнули, цифры отражают действительность. Нешта падказвае, што і ў 2025 годзе «Экаом» не прамахнецца са сваімі прагнозамі адносна перамогі Александра Лукашэнкі. Але вось наступае час прызначэння выбараў. І тут дыктатары і аўтакраты становяцца вялікімі аматарамі рабіць сюрпрызы. Можна, напрыклад, трымаць у тонусе апанентаў да апошняга, не называючы дакладнай даты выбараў, або прызначаючы іх трошкі раней. Падумаеш, усяго на які-небудзь месяц. Так зрабіў у 2019 у Казахстане Касым-Жомарт Такаев, які прыйшоў на змену Нурсултану Назарбаеву. Ён 9 красавіка прызначыў выбары на 9 чэрвеня, адвёўшы на кампанію ўсяго 2 месяцы. Касым-Жомарт Кемелұлы Токаев. Па такім жа шляху ў 2020 пайшоў Эмомали Рахмон у Таджикістане, які ў жніўні прызначыў выбары не на лістапад, як чакалі ўсе, а на кастрычнік. Ну, і вы разумееце, хто перамог у абодвух выпадках. На гэтым этапе ёсць яшчэ шмат магчымасцяў для крэатыву. Можна прызначаць выбары на перыяд адпачынкаў, каб фізічна знізіць яўку выбарцаў, або сумясціць іх з днём нацыянальных святаў, каб адцягнуць увагу ад рэальнай палітычнай барацьбы. Следующая пятилетка в нашей стране будет пятилеткой качества. С Новым годом! Але вось дата прызначана, працэс запушчаны і пачынаецца перыяд вылучэння кандыдатаў, а таксама збору подпісаў у іх падтрымку. Дарэчы, вы прыкмячалі, як пасля прызначэння выбараў перавіраеце ў галаве палітыкаў, за якіх маглі б аддаць голас і чамусьці іх не знаходзіце. Такіх папросту няма ў публічным полі. А калі і ёсць нехта варты ўвагі, то ён або з'ехаў з краіны, або сядзіць у турме. На самай справе гэта зусім не выпадковасць, а планамерная праца ўсёй дыктатарскай сістэмы. У вас проста крадуць альтэрнатыву, і ў якасці яе падсоўваюць розных чынуш і ідэолагаў. Я хочу, чтобы их тошнило от каждого кандидата в президенты, который участвует в выборах. Каб вы пасля самі сказалі, так а за каго тут галасаваць? Думаю, еще один способ – это создание некоторых кандидатов, которые на самом деле никакой альтернативы не представляют. Это создание видимости конкурентности выборов. И это тоже тот метод, которым диктаторы пользуются, чтобы не допустить реальных конкурентов, потому что, мол, конкуренты-то у нас в принципе есть. Вот они, смотрите, вот их лица. А тот факт, что эти конкуренты соревнуются в том, кто больше любит власть имущего, это вопрос вторичный. Лица есть, живые люди есть, представлены. Вот, пожалуйста, в бюллетене больше, чем одно имя
Конкурентно. А какого вида эта конкуренция? Ну, это уже вопрос для них десятый. Тым не менш, на наш погляд, перыяд вылучэння кандыдатаў – гэта адзін з найбольш стрэсавых момантаў для дыктатараў і аўтакратаў, бо сюрпрызы тут могуць чакаць ужо іх у выглядзе нечаканых прэтэндэнтаў. Выборы президента Беларуси пройдут 9 августа 2020 года. Добрый день, дорогие друзья. Сегодня понедельник, начало рабочей недели. Как вы знаете, на выходных мы опубликовали декларацию о честных выборах. Беларусь ждут перемены. 2020 год – это год перемен. Стоп таракан. І тады задача нумар адзін для іх – не дапусціць гэтых нечаканых і непажаданых прэтэндэнтаў да выбараў. Такім чынам, спачатку вы фіксуеце спісы кандыдатаў. Гэта першае, што вы робіце. Любы, хто хаця б напалову легітымны, не пройдзе праверку. Іх кандыдатура, іх подпісы ў падтрымку будуць правераны і адхілены. Будуць уведзены неверагодна высокія юрыдычныя патрабаванні. Вельмі доўгія патрабаванні да пражывання. Можа быць моўны тэст, але ніхто не ведае правілаў гэтага моўнага тэсту. Ніхто не ведае, які орган упаўнаважаны праводзіць гэты моўны тэст. Вы разумееце, ёсць шмат спосабаў зрабіць гэта. Але давайце дапусцім, што ў нас ёсць нейкія кандыдаты. Дапусцім, цудам нехта сапраўды здолеў прайсці працэдуру рэгістрацыі. Таксама на дапамогу і прыходзяць заўсёдныя хаўруснікі, спецслужбы і прапаганда. На першым этапе неабходна ачарніць людзей, якія адважыліся кінуць выклік дзейнаму кіраўніцтву, каб выбарцы самі адвярнуліся ад іх. Вот эту гражданку, если помните, зовут Светлана Тихановская. И если бы у нее был позывной, думаю, отличным вариантом был бы Золушка. А яшчэ лепей сфабрыкаваць такі кампрамат, які б даваў падставы пасадзіць апанента за краты. Комитет госконтроля обнародовал новые факты и новые схемы противоправной деятельности Белгазпромбанка и его топ-менеджеров. Бывший председатель правления Белгазпромбанка Виктор Бабарико приговорен к 14 годам лишения свободы и штрафу. Сегодня Верховный суд огласил приговор. Есть истории, когда делаются большие заказные фильмы. Вот такое было, например, «Железом по стеклу» или отец теперь очень известного Григория Озаренка, Озаренок тоже делал фильм «Дети лжи» и прочее. В этих фильмах совмещалась фантазия автора, какие-то якобы компрометирующие факты, подготовленные спецслужбами, и частично документальная съемка. Вот. Это довольно грубые приемы, они не могут выглядеть в современном мире очень убедительными, просто потому что люди давно научились на телеэкране отключаться от телерекламы. То есть у нас выработался навык, когда мы видим вот такой назидательный текст, когда мы видим, что нас в чем-то хотят убедить и делают это с помощью эмоций, у очень многих людей происходит... включается внутренний какой-то такой механизм отторжения, и мы переключаем внимание на что-то другое или всерьез не воспринимаем. Але калі сфабрыкаваны кампрамат не зрабіў свае справы і прэтэндэнтам удалося назбіраць неабходную колькасць подпісаў у сваю падтрымку, у актыўную гульню ўключаецца Цэнтральная выбарчая камісія. Центральная комиссия Республики Беларусь по выборам и проведению республиканских референдумов объявляет, у якой, як правіла, знаходзяцца правераныя людзі. І тады пачынаецца разгляд кожнага подпісу пад мікраскопам з мэтай знайсці ў пратаколах памылкі і на гэтай падставе зняць прэтэндэнта з перадвыбарчай гонкі. Президентом Республики Беларусь. Если кандидатов могут выдвигать граждане посредством сбора подписей или каким-то другим образом, то можно заложить, как сейчас заложено в Избирательном кодексе Беларуси, положение о том, что нужно находить определенное количество плохих подписей с тем, чтобы кандидата не зарегистрировать. Это, кстати, одна из самых фундаментальных проблем сейчас на законодательном уровне в Беларуси. Именно то, что нацеленность Белорусского кодекса очевидна. Кодекс написан так,
в частности, статья 61, если не ошибаюсь, написано так, что комиссии ищут плохие подписи. И очень стоит задать себе вопрос, неужели это то, на что должны быть нацелены выборы? Если выборы нужны для того, чтобы как можно больше людей попробовали свои силы, выдвинулись, представили альтернативу, попытались побороться за власть, то почему мы ищем плохие подписи? Не нужно ли нам искать хорошие подписи? Нашел 100 тысяч хороших, зарегистрировал кандидата. Какая разница, сколько там плохих? А у нас наоборот. Надо найти энное количество нехороших подписей, чтобы не допустить этого самого нехорошего кандидата возможности побороться за власть. Очень хорошие результаты. И, честно говоря, даже в начале кампании я не ожидал, что мы сможем продемонстрировать настолько хорошие результаты по сбору подписей. У нас 180 тысяч собрано. В настоящий момент в штабе находится 144 тысячи. По рассмотрению документов о регистрации кандидатом в президенты Республики Беларусь Цепкала Валерия Вильямовича. Этого количества подписей нет. Забегая вперед, я скажу, что это безусловное основание для отказа в регистрации. Мы, безусловно, будем подавать апелляцию в Верховный суд Республики Беларусь. Но мы не питаем никакой иллюзии в отношении того, какое решение он вынесет. Праўда, нерэгістрацыя прэтэндэнта зусім не азначае, што супраць яго ўжо не завядуць крымінальнай справы. Нават пасля гэтага ўсё можа скончыцца пасадкай або, у лепшым выпадку, выцісканнем з краіны. Што ўрэшце і адбылося з Валерыем Цепкалам. Яму ўдалося з'ехаць з Беларусі, а крымінальная справа і завочны прысуд на 17 гадоў зняволення дагналі яго ўжо крыху пазней. Валерий Цепкало приговорен к 17 годам лишения свободы с отбыванием в колонии усиленного режима. Калі, не гледзячы ні на што, кандыдаты ўсё ж такі зарэгістраваныя, пачынаецца час агітацыі. Паводле меркавання дыктатараў, яна мусіць праходзіць прыблізна з аднолькавымі правіламі. Адным усё, то бок поўны доступ да СМІ, адміністрацыйны рэсурс, дзяржаўны бюджэт, а другім – закон, абмежаваны эфірны час, сустрэчы з выбарцамі ў лесапарках на ўскраінах горада і фінансаванне кампаній за ўласныя грошы. Няроўныя умовы для кандыдатаў з'ява зусім не унікальная. Асабліва яна характэрная для постсавецкай прасторы. Сустрэчы з правільнымі, праўладнымі кандыдатамі адбываюцца ў актавых залах дзяржаўных прадпрыемстваў, а яўка забяспечваецца адміністрацыяй. У той час, як сустрэчы апазіцыйных палітыкаў пастаянна зрываюцца па надуманых прычынах. То святло адключыцца, то прорве водопровод. Ну, вы ж самі ўсё разумееце. Александр Лукашенко обычно не тратит деньги на избирательную кампанию. Его деятельность государственные СМИ освещают потому, что он президент. Он создает новости, и поэтому мы расскажем, как он посетил 115 дожинок в Беларуси, что сделали его группы поддержки с единым марафоном, і прочее. Аднак на самай справе ёсць куды больш правераныя спосабы агітацыі, пра якія, напрыклад, добра ведае турэцкі прэзідэнт Эрдаган. Або лідар Уганды Явери Мусевені, які пазнаў простую ісціну. Правільная агітацыя, падмацаваная раздачай $250 мільёнаў гатоўкай, каб залаяліць усіх навокал, робіць сапраўдныя дзівосы і дазваляе заставацца пры ўладзе з 1986 года. Дарэчы, права выбару людзі вельмі часта мяняюць на грошы. Таму подкуп вельмі распаўсюджаны інструмент уплыву, прычым на любых этапах правядзення выбараў. Вядома ж, для людзей гэта выгада тут і цяпер замест абяцання светлай будучыні праз 5 ці 10 гадоў. Очевидно, что главной целью преступной организации Илона Шора и России было заставить людей проголосовать против евроинтеграции на референдуме. Людям обещали деньги за то, что они проголосуют именно так. Людям обещали деньги в обмен на то, что они убедят других людей проголосовать против. Каждый пятый избиратель уже проголосовал. Явка за 3 дня 20... Паколькі крадзеж выбараў у адзін дзень – гэта вельмі працаёмкі працэс, то ў аўтакратыях і дыктатурах вялікую увагу надзяляюць дням
дням датэрміновага галасавання. Досрочное голосование на выборах в местные советы продолжается в Беларуси. Право отдать свой голос заранее есть у каждого. Объяснять причину не нужно. В некоторых регионах, а также за рубежом, проголосовать россияне могли, начиная с 25 февраля. Таким образом, выборы растянулись на 3 недели. Досрочно к 15 марта уже проголосовали около 2 миллионов избирателей. Гэта дае магчымасць размеркаваць свае сілы для будучых маніпуляцый раўнамерна на 4-5, а то і 7 дзён. Было введено 7-дневное голосование. Нас послали сразу же по спискам, мы должны были обходить избирателей на дому. То есть вот это вот то самое голосование на пеньках. Здравствуйте, вы же голосование за поправки, правильно? Мне не верят, что вот так можно проголосовать. Правядзенне датэрміновага галасавання цягам некалькіх дзён дае магчымасць шмат што схаваць ад лішніх вачэй. І ў першую чаргу вачэй надакучлівых назіральнікаў. Клеили, печать не ставят и подписи тоже. Скажите, а где печать и подписи, почему не ставите? Каждый пятый избиратель уже проголосовал. Явка за 3 дня 22%. Это данные на сегодняшнее утро. Так, сегодня мы насчитали все вместе 126 человек, а по результатам мы можем видеть, что только на одном участке проголосовало 117 человек из 3 участка. Для арганізацыі высокай яўкі на датэрміновае галасаванне, якое ў Беларусі, напрыклад, даходзіць да 40% ад усёй колькасці выбарцаў, выкарыстоўваецца адміністрацыйны ресурс. Людей могуць падвозіць цэлымі аўтобусамі з прадпрыемстваў, казармаў, университетов. Огромное количество абсолютно демократических стран переходит к досрочному голосованию, к альтернативным способам голосования через почту, как угодно. В этом нет ничего плохого, даже наоборот. Досрочное голосование – это возможность как можно большему количеству людей принять участие в выборах. Все кроется именно в деталях. Во-первых, досрочное голосование традиционно считается, и даже в рамках белорусского избирательного кодекса, это считается мерой достаточно исключительной. Если ты не можешь прийти на участок для голосования в основной день голосования, то вот тебе дополнительная возможность. У нас мало того, что подтверждение твоей неспособности прийти на участок не требуется, так тебе еще и вдвойне рады, если ты на досрочке появился. Ты не только ценный избиратель, потому что и так их там посчитаешь, плохо станет. Слишком мало приходит людей. А тут еще целый живой человек, еще и на досрочке. Вдвойне ценный избиратель или втройне ценный избиратель. Поэтому это поощряется. Ну и помимо этого, учитывая, что у нас ни в законе, ни в законных актах не прописаны действенные меры для защиты этих самых бюллетеней во время досрочного голосования. У нас нет системы общественного контроля, наблюдения за тем, как они хранятся, что с ними вообще происходит. Ну, это прямая дорога к тому, чтобы именно через досрочное голосование подменять бюллетени, фальсифицировать результаты. Большасць маніпуляцый з бюлетенямі, як правіла, адбываецца пад покрывам ночы. Перад днём выбараў усе укінутыя бюлетэні вымаюцца, а замест іх засыпаюцца новыя бланкі з адзнакамі за правільных кандыдатаў. Праўда, часам нават не патрэбная ноч, каб хаваць фактычнае злачынства, бо для ўсіх удзельнікаў працэсу гэта становіцца нормай. Дарэчы, думаеце, 40% на датэрміновым галасаванні ў Беларусі гэта шмат? Як бы не так. У Туркменістане ў 2022 годзе гэтая лічба перавысіла 97%. Так што ў гэтым плане беларускай выбарчай сістэме ёсць да чаго імкнуцца. У дзень выбараў час у краіне звычайна паскараецца да шалёных тэмпаў, і канцэнтрацыя падзей пачынае зашкальваць. Канешне, каб удала скрасці выбары, уладам трэба шмат што паспець. Неабходна арганізаваць каруселі. Гэта значыць сабраць групу грамадзянаў і пакатаць іх па ўчастках, дзе яны прагаласуюць за нейкага аднаго кандыдата, выкарыстоўваючы бланкі выбарцаў, якія не ходзяць на выбары. Трэба закінуць фальшывыя бюлетэні ў скрынкі для галасавання. Можна пакласці выбарцам у кабінкі ручкі з чарніламі, якія знікаюць пры награванні, каб пасля паставіць у бюлетэнях адзнакі за правільных кандыдатаў.
Абавязкова трэба не дапусціць незалежных назіральнікаў на ўчасткі, заняўшы іхныя месцы сваімі людзьмі, а саміх назіральнікаў выставіць на вуліцы. Не лішнім будзе выкінуць мяшкі з бюлетэнямі ад грамадзянаў, якія пражываюць за межамі краіны. Ува што б то ні стала, неабходна падлічыць галасы так, каб у назіральнікаў не было магчымасці сачыць за працэсам. Гэта робіцца моўчкі, вынікі запісваюцца на паперку і перадаюцца старшыні камісіі, які пасля заходзіць у іншы пакой і выходзіць адтуль з канчатковымі вынікамі, праверыць якія немагчыма. Варта не забыць адключыць інтэрнэт, каб не даць магчымасць грамадству адсочваць сітуацыю ў краіне праз соцсеткі і месенджеры. І галоўнае, трэба разагнаць пратэстоўцаў, якія выйшлі на вуліцы выказаць нязгоду з вынікамі, абвешчанымі цэнтрвыбаркамам. Але аўтакраты і дыктатары крадуць выбары звычайна не ў адзіночку. Яны выкарыстоўваюць для гэтага цэлую армію сваіх прыслужнікаў, пачынаючы ад чыноўнікаў, дырэктараў заводаў і школ і заканчваючы простымі настаўнікамі. Падобныя сістэмы добра выбудаваныя як у нашай краіне, так і ў Расіі, Туркменістане, Венесуэле, Зімбабве і шмат у якіх іншых дыктатурах і аўтакратыях. Гэтыя сістэмы грунтуюцца на страху і сузалежных адносінах. Вось якіх працу апісваў адзін з назіральнікаў выбараў у 2012 і 2016 гадах у Беларусі. У схеме асноўныя людзі гэта старшыня камісіі, яго намеснік ці сакратар. Часцей у іх лік трапляюць якраз выгадаатрымальнікі ад рэжыму Лукашэнкі. Яны разумеюць, што парушаюць закон, але для іх важная перамога Лукашэнкі. Яны касцяк рэжыму і фальсіфікацыйнай сістэмы, а астатнія залежаць ад іх, бо з'яўляюцца прамымі ці ўскоснымі падначаленымі. У суме ўсе проста хочуць выслужыцца і захаваць свае месцы. Ва ўлікова-выбарчыя камісіі ўваходзяць, як правіла, супрацоўнікі аднаго прадпрыемства, а старшынёй камісіі становіцца іхны непасрэдны начальнік. Ці многія пагодзяцца на тое, каб запярэчыць ягонай волі, калі ад гэтага залежыць заробак и премии? Система часто выстроена так, что и на самом деле выборы становятся только частью каких-то взаимоотношений между конкретными людьми. Если ты учитель в школе и председатель комиссии — это твой директор, то от этого самого директора будет зависеть твоя премия, будет зависеть твоя нагрузка, будет зависеть то, сколько тебе времени придется провести на рабочем месте, занимаясь совершенно ненужными никому делами. Таких дел полно, и как их распределять будет решать именно директор. Пры гэтым варта адзначыць, што ўсе гэтыя падмены бюлетэняў, чарніла, якія знікаюць, запуск каруселяў з выбарцаў — гэта прыёмчыкі, якія больш пасуюць для аўтарытарыяў пачаткоўцаў, бо дыктатары са стажам даўно гуляюць на большыя стаўкі. Для пачатку яны прызначаюць кіраваць цэнтрвыбаркамам правераных людзей. Пасля выбудоўваюць усю сістэму галасавання такім чынам, што значэнне мае не тое, што напісана ў бюлетэнях і як іх падлічаць шараговыя чальцы камісію, а тое, што пасля агучаць прадстаўнікі раённых выбарчых камісій і таго ж цэнтрвыбаркаму. Для вернасці можна пазбавіць галасоў грамадзян, якія пражываюць за мяжой. И вуаля, элегантная перемога забеспечена. Говоря о Беларуси, например, ограничения на то, чтобы люди могли голосовать за границей. В 2023 году в рамках поправок к избирательному кодексу обязанность страны проводить выборы за границей для граждан, проживающих за границей, была исключена. Теперь это находится в ведении Центральной избирательной комиссии. И она может решать, проводить или не проводить. И ЦИК решает раз за разом, что условия там, мол, какие-то не такие. То у нас ковид, то еще каким-то там угроза. В общем, рассказывают всякие сказки, но суть остается той же самой. У нас огромное количество граждан, имеющих право голоса, не имеют возможности это право реализовать. А я напомню, что в рамках пакта о гражданских и политических правах говорится не только о правах на управление собственным государством посредством выборов, а и о обязанности государства позволять реализовать это самое право. То есть, пожалуйста, это конкретный пример того, как у нас есть некоторого рода закон, но его подоплека
фундаментально противоречит обязательствам в рамках международного права прав человека. Як бачыце, аўтакратам і дыктатарам няма сэнсу прыдумляць ровар. Усё ўжо прыдумана і шмат разоў праверана на практыцы. Так што можна вучыцца на вопыце калег. Што ж тычыцца дыктатара беларускага, то ён таксама вучыцца. І вось да якіх высноваў ён прыйшоў, павывучаўшы сістэму выбарнасці органаў па ўсім свеце. Вы знаете, я все больше прихожу к тому, от чего отошел в момент принятия Конституции. Ну, может быть, новое поколение к этому, вы придете, представители общественных партий. Я изучал систему партийного строительства и выборности выборных органов по всему миру. Мы зря не рискнули предложить людям избирать органы власти, особенно президента, на Всебелорусском народном собрании. То бок ён папросту шкадуе, што дарма не рызыкнуў забраць у народа права абіраць сабе кіраўніка краіны. Ну а раз не рызыкнуў забраць, значыць, трэба працягваць гэтую гульню ў выбары і па-ранейшаму іх красці. Январь месяц в этом году непростой. Вы знаете, выборы президента. Я вас пригласил для того, чтобы поговорить об организации выборов. Но не повторяясь, я знаю, что вы люди опытные, губернаторы администрация президента, знаете, как проводить эти выборы, что делать. В центре внимания процесс формирования участковых избирательных комиссий. Основной контингент людей – это люди с опытом, которые уже неоднократно участвовали в этих кампаниях. Ну, подключиться надо. Там, где надо милицию, где надо военных, смело подключайте так, чтобы был порядок. Кампания, на мой взгляд, идет спокойно. Каких-то нарушений законодательства пока не установлено. Никто к нам не обращался с какими-либо жалобами. Ну, выборы надо сделать как праздник. Што можам зрабіць зараз мы з вамі, разумеючы, што ўся дзяржаўная сістэма на чале з Лукашэнкам ужо ўключылася на поўную катушку ў працэс крадзяжу будучых выбараў. Зрабіць законнае і бяспечнае дзеянне. Прыйсці 26 студзеня на выбарчыя участкі і паставіць у бюлетэні адзнаку супраць усіх. І няхай гэтае дзеянне не зменіць ва ўладзе чалавека, які ўжо 30 гадоў старанна выбудоўваў у краіне сістэму хлусні і фальсіфікацыю, але яно аб'яднае ўсіх тых, хто супраць спектаклю, які ў Беларусі называецца выбарамі. Раскажыце сваім знаёмым і блізкім, як беларускі дыктатар скраў у нас магчымасць выбіраць сваю будучыню. Так жа, як крадуць такую магчымасць у сваіх народаў іншыя дыктатары і аўтакраты па ўсім свеце.